Беларускае кіно вельмі шчаслівае, у него няма мінулага. Зрабіць такой вот, хай сабе не порна контент, а эратычны, в духе Тинта Брасса. All that I have with all to give me. Ух ты! Ух ты! Беларусам не хапае феміністычнага порна. Бу-бу-бу-бу-бу. Кашперскі, Кашперскі, весь Кашперскі. Вы трогали Михаила Зуя? А дзе гэтыя стужкі можна паглядзець? Все працы Ивана Гапиенко можно брать, показывать на любых вечеринках людям, не надо будет алкоголь наливать. А что такое белорусский киновайб? Знаешь, это все с такой любовью сделано к своему народу. Все будет говорить, что я взяла эту роль через Через постель. постель. Да. Вітаю, я Алесь Чахоўскі, і вы на маім YouTube-канале «Беларускі вайб». Сённяшні выпуск будзе прысвечаны беларускім фільмейкерам. Кіна няма. Беларускага кіна няма ці ўсё ж такі яно ёсць? Хіба існуе яно ўвогуле? Хто такія гэтыя беларускія фільмейкеры? Сапраўды, словазлучэнне «беларускае кіно» мала аб чым кажа большасці беларусаў і, на жаль, у бягучай рэчаіснасці мы не маем нават і блізка такой фільмовай індустрыі, як нашыя геаграфічныя суседзі. Упэўнены, вы ведаеце шматлікіх амерыканскіх і расійскіх кіназорак і рэжысёраў. А ці ведаеце вы беларускіх? Дакументальнае кіно, блокбастары, камедыі, хорары, серыялы ды іншыя жанры, у кожным з якіх вы хутка прыгадаеце свае любімыя карціны. Але сярод іх наўрад ці будуць беларускія і тым болей сучасныя. Тым не менш, сёлета беларускаму кіно споўнілася ажно 100 гадоў. Што мы можам называць беларускім кіно? Як яно развівалася ці не развівалася? Які быў лёс стваральнікаў і ўдзельнікаў адметных кінастужак? Як беларускія лакальныя акалічнасці і глобальныя сацыяльныя, палітычныя, эканамічныя змены ўплывалі на яго? А таксама, чаму важна беларусам мець сваё кіно па-беларуску? Пра гэта я не буду распавядаць, таму што культуролаг Максім Жбанкоў і рэжысёр Арцём Лобач ужо зрабілі гэта для вас на канале Шокінг Культ. Спасылка у апісанні. Адразу дамовімся, мая гульня, мае правілы. Але ж гэты выпуск не пра мінулае, а пра сучаснае і пра будучае. Менавіта з гэтым я намагаўся разабрацца цягам апошніх палутара гадоў, сустракаючыся з тымі, хто стварае беларускае кіно і дбае пра яго прамоцыю і развіццё. Запрашаю вас далучыцца да маіх спатканняў з беларускімі фільмейкерамі ў Нью-Йорку, у Варшаве і ў Вільні, наведаць фестываль беларускага незалежнага кіно «Бульба-муві» і адкрыць для сябе разнастайнасць і прывабнасць беларускіх кінастужак у выпуску «Беларускі фільмовы вайб». Ну і не забудьте там падпісацца на канал, націснуць падабайку, пакінуць каментар, калі гэта бяспечна для вас. Гук, камера, экшн! Гэтымі днямі ў Варшаве ў кінотэатры «Ілюзіон» адбываецца чарговы фестываль беларускага незалежнага кіно «Бульба-муві». І глядзіце, каго я тут сустрэў. Сустрэў? Еленовну. Еленовна тут. Что ты тут робіш? Вообще-то вопросы здесь я задаю. Я напаткаў вядомага беларускага журналіста і прапаведніка беларускай нацыянальнай ідэі, не пабаімся гэтага слова. Апостала. Што для цябе ёсць беларускае кіно? Мне падаецца, што яно, як і ўсе мы, пакуль што шукае сябе. Беларускія кінематаграфісты у выгнанні. Яны шукаюць і магчымасці, і сродкі, і ўсё астатняе, каб стварыць сваё новае там нейкае бачанне, новае кіно, як і мы шукаем свае магчымасці нешта новае зрабіць, знайсці сябе. Як сказаў у свой час Франак Вячорка, фармулюючы, разважаючы пра нацыянальную ідэю, ён сказаў, беларуская нацыянальная ідэя павінна быць сексі. А якой яна яшчэ можа быць, калі ўсе мы сексі? Ну вот паглядзіце. Всё, будьце сексі, як Чахоўскі з Лукашуком. Дарэчы, шаноўныя, літаральна праз тыдзень, 22 лістапада, ў Варшаве стартуе чарговы фестываль незалежнага беларускага кіно «Бульба-муві», на які я вам вельмі раю патрапіць. Але калі такой магчымасці няма, то па спасылцы ў апісанні вы знойдзеце канал фэсту, на якім процьма круцецкага беларускага кіно. Спадар Лявон, Ага, здорово. вітаю. Давай, карацей, пагаворым пра беларускае кіно, пра мінулае, пра мінушчыну, пра цяперашні час і пра светлую будучыню. Ну, во-первых, беларускае кіно вельмі шчаслівае, у него няма мінулага. Яно зараз пачынае як незалежнае. Знакамітыя стужкі нямога кіно, чорна-белыя, там «Проститутка» и вот эти все. «Проститутка» нават здымалась у Москве. Я ее не бачу Але беларусамі. Ну, как тебе сказать? Яно здымалось большевиками. Давай так скажем. Па сутнасці, вось зараз, цяпер пачынае стварацца беларускае незалежнае кіно, так? Ну, глядзі. Яно толькі-толькі нарадзілася, вот такое немаўля яшчэ. Ну да, для кіно там 30 год гэта, ну, нават не срок. І я б казаў, што першы фільм, які я пабачыў, які меня всколыхнул, я зразумеў, што гэта я тое, што я не бачу і што это 100% беларускае, гэта была «Акупацыя містэрыі». Няма ніякага беларускага кіно. І не будзе ніколі. Ну, пошла. Ён нейкі такі асабісты. Я зразумеў, ён асабісты, потому что ён наш. Я бы лічыў, з 2004 года, з фільма Кудзіненкі, вось калі прорвалося вот это, ну вот это уже были «Роды». А пасля пошла такая паціху, паціху такое струмень, потом такая хвиля, уже потом «Бульбамуві», на «Бульбамуві» 20-30 прац, кожнай «Бульбамуві» больше и больше, ну и так пошло-поехало. Колькі ўжо на тваім рахунку кінастужак? Коротких. Пять, шесть. Подожди. Не, сорри, это не кокетство, я не ведаю. Ну, скажу пять. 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 Ну. Окей. А Добра. дзе гэтыя стужкі можна паглядзець? Слухай, я як усё кароткаметражнае кіно нідзе. Зашибись. Не, неправда. Занавес. Неправда, неправда, неправда. Стойте, не все потеряно, не все потеряно. Чакайце. «Дачку», 30-хвілінны фільм, які быў маім дыпломам у варшаўскай кінашколе, можна паглядзець, ён ёсць у адкрытым доступе. Папярэднія лепш не глядзець. Можна іншыя знайсці, але не шукаць іх не трэба. Апошні яшчэ паглядзець у адкрытым доступе нельга, таму што ён ездзіць па фестывалях. Мяне завуць Ілля Ігароў. Я муж Алены Антонавай, журналісткі Белсата, брутальна затрыманы за стрым з плошчы Пераменаў. Але калі ён ад'ездзіць па фестывалях, яго можна будзе паглядзець на Белсаце. Таму што Белсат у нас капрадзюсер, дзякуй, Белсат. Окей, пасхалочка. Реклама. Реклама. Так, Белсат, звернитесь до меня по рекламе. Сёння адбудзецца прэм'ера серыяла «Працэсы», які здымаў Белсат, і рэжысёрам гэтага кіно з'яўляецца Андрэй Кашперскі. Абавязкова з ім пра гэта пагаворым. Пагаворым таксама з астатнімі удзельнікамі фестывалю, што яны адчуваюць, які беларускі вайб адчуваецца на фестывалі беларускага кіно «Бульбамуві» у Варшаве. Серыяльчык, поўны аншлаг, квіткоў няма. У апісанні да гэтага відэа вы знойдзеце спасылкі на рознае беларускае кіно, з якім можна азнаёміцца, паглядзець яго. А таксама мы просім вас. Кашперский, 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 весь Кашперский современный. Давай, феномен Андруся Кашперскага. What is that? У него есть одна фишка. Он не довольствуется дешевым поверхностным взглядом. Он все время роет вглубь. И когда я увидел его дебют, я понял, что такого еще не было. Ему задали вопрос: зачем вы сняли фильм про маньяка? Он сказал: ну, понимаете, если бы я не стал режиссером, я не знаю, кем бы я был. И вся публика так и села на пятую точку. И он не стесняется работать, набирать себе в команду лучших людей. И это его сильная сторона. Если он так продолжит, он станет number one. Хотя, возможно, он уже number one. Усё пачалося з «Чынчына», так? То есть гэта быў стартам. І вы прыйшлі до таго, што вот з'явіўся гэты серыал. Ці правильно я разумею? Было все не так. Да. О, вот так, супер. Мы в 2019 году встретились с Мишей. Началось это с того, что я на показе белорусского кино в Минске увидел Елену Зуй-Войтеховскую. А я обожал ее альбом «Зуи. Вопрос». Я переслушивал его постоянно и мечтал сделать на него клип, на какую-нибудь из песен, ну, на одну конкретную песню. И я подошел к Лене и говорю: «Лена, здравствуйте, а можно мне, вот я режиссер, что-то, я в Академии искусств учился, вот мой фильм там был». Она такая: «Ой, очень хороший фильм». Такой: «Спасибо. А можно вот сделать клип на вашу песню?» Она говорит: «А вам нужно познакомиться с Мишей». Я говорю: «Кто это?» Кто это? А я думал, нет никакого Миши. Нет никакого Миши. Его вообще нет, на самом деле. Это фейк. Фейк. Так Это вот, голограмма, реально, придуманная в Польше. Вот вы трогали Михаила Зуя? Вот не трогали. И он так хоп-хоп. И меня познакомила Лена с Мишей, и мы сразу сошлись на любви к Спайку Джонзи, к его клипам. И мы сошлись на любви к музыке. Я предоставил ему трактовку их же песен, и ему она очень понравилась. И мы начали придумывать: а давай клип. Клип не получился. А давай, может быть, вертикальный сериал. Бекмамбетов организовал конкурс, мы такие: «Да, давай». И ничего не получалось. И мы вот и этот проект, и этот. У нас было много идей, много сценариев. И потом Миша говорит: «Слушай, в 2020 году, а мы тут, ну, там мой коллега, там Дима, у нас там есть персонажи, Сергей Николаевич, Николай Сергеевич, ну, это чиновники, знаешь, ну, вот хотим там на Ютубе что-нибудь сделать, может быть, а может нет, может, в Инстаграме, может, у тебя оператор есть знакомый?» Я такой ему: «Что? Я же могу, я могу, я хочу, я хочу». И, окей. Just one minute. Thank you. Я предложил свою кандидатуру в качестве режиссера, и мы в июне 2020 года начали плотное сотворчество. Мы сняли несколько эпизодов «Чинчинов», и с этого действительно пошло, но мы не оставляли идей о других проектах. Мы постоянно генерируем идеи о фильмах, сериалах, играх и так далее, и мы не можем остановиться, но мы просто сошлись как-то стилистически, эстетически, и это помогает нам придумывать разные проекты, и «Процессы» просто один из таких проектов. Як ты лічыш, беларусы і беларускі сексі? Конечно, вообще 100%. Да, а вы, У меня ребята, сейчас вот-вот что-то да, почувствую. Вы, ребята, ствараеце сексі беларускі контент. Фух. Все, давай абдымашки. О, да. На твоё ўласнае адчуванне, ці лічыш ты гэты серыал лепшым серыалам, у якім ты здымаўся? Менавіта серыалам. Шчыра. Ух ты! Ух ты! Так. Як закруціў. Ну, я спадзяюся, што гэта будзе падабацца, хаця мне не падабаецца, я ж кажу. Што я не, Ну, не падабаецца за цябе самога. Так, а ніякага какетства. Просто я б лепей назіраў за прыгожымі тварамі маладымі на экране, пераважна жаночымі. Але Слухай, а калі вот у мяне ёсць такая задума спрадусаваць такую класную, якасную, паўнаметражную эратычную карціну беларускую в духе Тинто Брасса. Mi scusi. Senti. Ты бы пагадзіўся зняцца? Аператарам? Не, акторам, акторам, акторам. Акторам, но. Вот я лічу, што ваша карціна, яна сексі. Не ў сэнсе сексапільнасці, не ў сэнсе таго, што я вас усіх хачу, а яна дзёрзкая, яна сучасная, яна з глыбінёй, яна з гумарам, і гэта робіць яе рознабакова прыцягательнай. І гэта ёсць сексі. Это сексі-контент. У гэтым сэнсе сексі. Так. Я згоден. Сёння я публічна заявіў аб тым, што я планую спрадусаваць паўнаметражную беларускую эратычную карціну. У галоўнай ролі будзе Маргарыта Ляўчук. Як ты лічыш, в целом вот ёсць нейкі, ну, прагрэс у беларускім кіно за апошнія там пару год? У сэнсе, ну, как бы якасці, прафесіяналізму, то есть вот, просто Як ты лічыш? А ты лічыш, што гэта пытанне нейкае такое цікавае? Неважно, просто задаю, потом что-нибудь вырежем. Такой відавочны адказ, просто капец. Ну, конечно, да. Конечно, то есть ты лічыш, что беларускае кіно секси? Я лічу, што беларускае кіно вучыцца быць беларускім кіном. А секси оно стане, калі ты эратычную картину здымеш. Все, мы пошли здымаць эратычную картину, у галоўнай ролі Марго Ляўчук и Артем Лобач. Я за кадром. All that I have with all to give me. Дум-дум-дум-дум. Что все будут говорить, что я взяла эту роль через Через постель. Постель. Да. Ну да. Ну да, конечно. Ничего страшного, что мы уже у разводе 2 гады. Три. Три, два. А, ну. И не спим один за одним. Тому я не через постель взяла эту роль. Я вот просто думаю, что вот зрабіць такой вот, хай сабе не порно контент, а эратычны, вот в духе Тинто Брасса. Ты мне прапаноўваеш? Не-не-не, я просто вот, мне цікава твоя Давай, я думка. нормально, я могу. Ты нормально. Феміністычнае порно, давайте. Беларусам не хапае феміністычнага порно, абсолютно. То есть, Я в думаю, принципе, что это калі я подпишусь, перакладаецца на конструкт свядомасці просто ў краіне. Добра, то есть калі я подпишусь на прадусаванне гэтага проекта, ты подписываешься? Я готова режиссировать. На жаль, не дабраўся я пакуль да стварэння феміністычнага порна ці беларускай карціны ў стылі Цінта Браса, затое зусім нядаўна выпусціў кароткаметражны фільм «Тодар» у жанры паэтычнай фантастыкі, які даступны на гэтым канале, як і мае іншыя прадусарскія працы ў адмысловым плейлісце. Заўсёды gdzieś у інтэрв'ю пытаюцца, дзе канкрэтна можна знайсці беларускае кіно. Гэта водбліск, раз. Другая рэч, YouTube нашага фестывалу Bulba Movie. Там вельмі шмат беларускага кіно і незалежнага, і класыкі. Мы не тое, што сцягнулі, ale prosto porabili playlisty. Усё, што najlepsze. Białoruska sowiecka klasyka z Białoruś-Filma, białoruskie konkursne filmy Bulba Movie i szmat niezależnego kino. Trzecia rzecz, гэта na pełna YouTube Bielsat Dog, na jakim tak samo można ciepер w ładnym miejscu znaleźć szmat białoruskich filmów, takich dokumentalistów jak na przykład Andrzej Kuciła, nikomu chyba nie trzeba przedstawiać, tak? No to гэта trzy takie, trzy галоўныя miejsca, gdzie można гэта kino пакуль znaleźć. Тым, хто не знаёмы з беларускім незалежным кіно, давай нейкі топ таго, што ім варта паглядзець, каб проста быць знаёмымі. Перш за ўсё трэба глядзець фільмы Андрэя Куцілы. Першы — это «Царь горы», а другой — «Калі кветкі не маўчаць». Из документального кино есть про белорусскую глубинку очень много работ. Мне понравилась в свое время работа, называется «Орша Минскорша», про гопников оршанских. Съемки внутри гопников. Тоже песня. Потом. Там гэта мастацкае кіно. Не, это не мастацкое, Это док. такой док. Док, и это тоже дебют. Мне вообще, на самом деле, больше всего нравятся белорусские дебюты. Когда приходит свежий автор, вот он 10 лет вынашивал, все детство вынашивал, потом он выкладывает, и ты просто сидишь и падаешь. Мастацкае кіно. Хотите ведаць про белорусское кино, першае, глядзіце «Оккупация Мистеры». Калі не з'ядзіце, ну, значит, и за астатнія не з'ядзіце. Ну, трэба, конечно, глядзець Владу Сенькову. Гэта ее праца называется «Два». Из мастацкого кино, конечно, Юра Семашко. Это все его працы короткометражные. Мне больше любимая его называется «Больно не будет». Про мертвого кота. Ни один кот не пострадал. Я просто вообще, я первый раз увидел, все понял. Ну, все понял, что талантливый автор. Вот. Мультипликацыйныя фільмы. Вельмі кранальная праца Наты Карнеевай, зараз атрымаўшая чырвоны верас за лепшую мультипликацыю, «Шырай Мара». Гэта яна пра сваю бабушку сняла фильм. Вообще белорусская анимация мощная. Калі визуал, это Иван Гапиенко. Все працы Ивана Гапиенко можно брать, показывать на любых вечеринках. Людям не надо будет алкоголь наливать, они просто падать будут, потому что они это увидят. Z dokumentalnym kino białoruskim nie ma problemów, tak? Галоўна jakby meta jakby naszej dziejności, i nawet festiwalu Bulba Movie tak samo. Игровое кино. Просто тут nie ma. Але яно з гэтым. каштуе вельмі да халеры грошай. Tak, ale no, mnie spodobała się idea, jak to nazywa, Belarusian Film Network, Network. Tak. Tylko daj Bóg, kab tak było, bo ja nie proponuję konkretną rzecz, że chcą finansować małobudżetne kino, bo у гэтым шанец. Ты з'яўляешся каардынатарам Belarusian Filmmakers Network, беларуская сетка фільмейкераў. І таму раскажы, што гэта за арганізацыя, суполка, навошта яна існуе, якія мэты вы перад сабой ставіце? У прошлом году мы стартанули, провели, ну, наколькі я так разумею, зараз найбуйнейшы з'езд беларускіх фільмейкераў у гісторыі незалежнага кіно. 102 удзельніка. Было очень много содержательных площадок для працы, где обсуждалась там критика кино, будущее кино, сегодняшние проекты, прошлые проекты. Ой, там, я не знаю, ну, 39 тематических площадок за 3 дня. У людей крыша ехала от количества содержания. И вот теперь на инерции этого события мы запустили инкубатор независимого кино. То есть мы, как Belarusian Filmmakers Network, хутчэй за ўсё напрыканцы года пакажам не менш за два, а можа і тры low budget мастацкіх фільма. І калі уже мы поедем на калі мы захотим поехать на Берлинале 25, мы можем уже прапанаваць три полнометражных игровых фильма. Jakby jest цяпер dwie białoruskie kinoczne organizacje niezależne. Гэта ёсць Беларуская незалежная кінаакадэмія, BIFA, plus, ja zawsze забываю, Belarusian Film Network. Network, tak. да. Это две организации. Filmmakers, Belarusian Filmmakers, tak. Filmmakers. Это две организации. Plus jest festiwal Północnej Zjanie, plus jest Bulba Movie. Jest cztery jakby takie, można сказать, organizacje, jakie zajmują się w jakiś sposób białoruskim kino. I mnie wielmi spodobała się, że my u końcu sustrzeli się w ładnym miejscu i okazało się, że to nie trzeba pamięć sobą robić Свариться. Konkurencji, свариться. Tylko naprawdę można niejak dojść do różnych fali. To ja najbolszy rady z tego. Ja popatrzył, że to blin my krychu lepszy niż polityki prosto. Вельмі груба, але па вялікаму рахунку беларускае кіно незалежнае пачалося ў пачатку 21 стагоддзя. Так, уже як стыль, як направление мыслення, як уже отделилась от саўка, отделилась от расійскага наратыва і знайшла нейкае сваё месца, сваю філасофію, свой нейкі такой вайб. Во, это вельмі класна. А што такое беларускі кінавайб? Ёсць такія поінты філасофскія, ну, напрыклад, што калі беларусы робяць фільмы, яны не смакуюць забойства. Нават калі мы рабілі праект «Лето 1989» с Владимиром Козловым, а у него такие проекты заўсёды такие жорсткія. Там, как это, человека кокнуть, как сигарету выкурить. Гэта гульнявое кіно, так? Гульнявое, так. І нават калі я говорю: «А давай зробім Ці ігравое трэба казаць. Ну, хай будзе ігравое. Мастацкае. Мастацкае, да. Вось, няхай будет мастацкае. Гульнявое, мастацкае, ігравое, карацей, не дакументальнае. Так. Ну вось, і калі ён пачаў працаваць, праект выбіраць, атрымалось, што нікога не забілі. Просто сам наратыў вывел на тое, что я уже думал: все, два трупа там точно, вот они, вот эти двое. Нифига, он их не забивает, и в результате набивают морду хулиганов. И говорю: «Володя, я вас не узнаю, что такое?» Говорит: «Я не могу». То есть существует что-то типа вот как есть вселенная Марвел, есть такая вселенная белорусского кино, в которой свои правила. И если ты начнешь вот так вот с бензопилой, все скажут: «Это копипаста с там Голливуда, Болливуда, еще там, с российского кино, это не наше». Давай, можа, паспрабуем разам как-то натхніцца какими-то такими ліниями і зрабіць какой-то такой кіно ці серыал такое, чтобы вот праз якое усе бы даведаліся пра хто такія беларусы. Кино, оно не начинается с просветительства, да? Кино начинается с Идеи. entertainment. Честно Entertainment. тебе скажу. Окей. Особенно в Америке, в Голливуде. Entertainment. Entertainment. Это вот история, если вот мы можем говорить хорошо, да, вот есть такой парень, который, я не знаю, Рокки, да, ну, он просто белорус, да, вот как бы человек, который хочет победить, он боксер, да, Ну и параллельно, да, ну и он еще и белорус, да, и вот ему нужно пройти через Ну, там это как этот, невероятные испытания. Джон Уик. Джон, Из да, Беларуси. абсолютно. Из Беларуси, но только белорусского актера, да. Да. Until my enemies know that the boogeyman never sleeps. Якое кіно цябе натхняе ці калісьці моцна ўразіла і натхніла? Ну, я тут буду вельмі банальнай, таму што Тарковскі. Андрей Тарковскі. Я за яго Усе яго працы? Я за яго «Люстэрка». Я за яго прыйшла ў кіно і сказала: «Боже мой, ён зняў тое, што ў мяне ў душы, капец». Не ведала вообще, хто это такі, просто паглядзела і потом: «Блин, гэта маё дзяцінства, гэта моя душа, гэта паэзія, якую я люблю. Я хочу рабіць такое». Вось штосьці ён мяне вельмі натхніў, конечно, потым ён адышоў, прыйшлі вельмі розныя рэжысёры. Ты каких-то уже потом режиссеров находишь, которые чувствуешь, что они твои, знаешь, soulmates. Где они отзываются, то есть вот Милош Форман мне очень близок, знаешь, то есть это вся у него этот такой чехословацкий юмор, знаешь, это все с такой любовью сделано, то есть вот с любовью к своему народу, да, где ты, ну, Такая как бы самоирония. Самоирония, да, но она такая, знаешь, не злая. Вот, знаешь, может, Рубен Остлунд, он немножко так позлее сейчас, пожестче критикует современное капиталистическое общество. Вот Triangle of Sadness, треугольник Ну, я ўвогуле печали. лічу, што людзі, якія могуць быць самаіранічнымі, гэта ёсць вялікі такой чыннік чалавечай мудрасці просто. Калі ты можаш сапраўды просто поржать над жартам над самим собой. То есть, ну, Ну згодна? да, абсолютно с тобой согласна. То ми йдемо на показ документального фільму Магдалини Пійко, яка з'являється директорка фільмотеки. Gdzie prochodzi- Gdzie проходить Bulba Movie. I filmoteka nam mianowita w 2 gady już wielmi допомагає белорусскому кіно. Это супер. Ну да, паглядзім кіно і потым, я яшчэ спадзяюся, падзелімся ўражаннямі. Reklamujecie w białoruskim YouTubie się reklamuje. Dzień dobry, o, zapraszamy. To jest właśnie pan Wolna Białoruś. Spagarynia Magdalena Pijko. Dzień dobry, jestem Aleś. Magdalena. Aleś, czy u was wszyscy nazywają się Aleś? Aleś. Naprawdę, trzymam się. Ці ты можаш сказаць пра свае адчуванні ад таго беларускага кіно, якое ты там бачыш? Nie znam się akurat na kinie białoruskim. Tak naprawdę pierwszy raz na Bulba Movie dzięki właśnie Januszowi poznałam kilka filmów, ale na pewno ducha mamy tego samego, taki gen wolności. Myślę, że to też było w tym filmie i że o tym w ogóle robię filmy. O takim genie wolności i o tych totalitaryzmach, które gdzieś tam chcą nas zjeść, więc to jakby jest tutaj wspólne i bliskie na pewno. Ja bardzo, bardzo przeżyłam, też poznałam Alesia Puszkina. Robiłam z nim wywiady po prostu. No przecież o nim trzeba zrobić film. Ой, твой фільм з гэтым усім хеппенінгамі і арт-пратэстам. Так, то dokładnie нагадаў Aleś. мне Алеся, так. Ці ты багата ведаеш беларусаў, шмат беларусаў ведаеш? Ja znam kilkadziesiąt. Kilkadziesiąt. Беларусы, беларусіны, seksy? Nie, no tam to chyba nie zależy od narodu. To nie zależy od narodu, także nie, ale koleżankę Magdę zapytać. Ale nie ўсе народы seksy, пагадзіся. Nie no, wiadomo, Rosjanie i Niemcy, no bez przesady. Bez przesady, nie? Nie, no żartuję. Nie, Dziękuję. no żartuję, no wiesz jak jest. Niech żyje wolność, жыве Беларусь! Żyje Białoruś, niech żyje wolność, tak jest. Як ты лічыш, ці беларусы сексі? Беларусы секси, що капец. Што ў нас, годных беларусаў, аб'ядноўвае? Калі мы здымалі «Поўны метр», я працавала з цалкам польскай камандай, але акторы амаль усе былі беларускія, апроч аднаго, які ментальна таксама беларус. І ўся моя каманда, асабліва тыя, якія безпасярэдна працуюць з акторамі, там грым, касцюмеры, яны прыходзяць: «Дзе ты іх бярэш? Яны такія ветлівыя. У іх няма ніякіх праблем. Ідзі сюды, іду, стань туды, рабі, раблю. Усё, ніякай авантуры, ніхто не валіць стол, не крычыць: „Мать, что это, дзе ты іх бярэш?“ Больш за тое, нават акторы потым пыталіся мне: Слухай, ты каго ім прыводзіш звычайна? Бо яны да нас: «Ой, вы такія хорошие, ой, вы такія спакойныя, ой, вы такія нармальныя». Я думаю, что наша самая моцная рыса — это то, что мы нормальные. Вот. Памяркоўныя. Не-не-не-не-не-не-не-не. Но кажется, что у вас есть такое известное всеми терпение. И это и опасно, и хорошо, потому что иногда этим надо пользоваться, а иногда все-таки это значит пассивность. А пассивность — это тоже отвлекает человека от цели. Хорошо, дзякуй вялікі вам. Все вам дзякую. Терпимость. Итак, Януш, давай складзем свой топ-5 беларускіх карцін 21 стагоддзя, у якія немагчыма не закахацца, але вось варта паглядзець кожнаму беларусу. Я скажу так, калі не буду пра дакументальнае кіно казаць, бо, ну, яно ёсць, яно добрае, гэта лёгка знайсці. Калі кажам пра 21 стагоддзе, канешне, два першыя фільмы, якія, канешне, трэба паглядзець. Это два pierwsze, można сказać, niezależne filmy. Misterium Okupacja Andrzeja Kudzienki plus Случай z pacaną Łobana, tak? Z grupy anarchistów Nawinki. Это, конечно, гэтыя фильмы доступны на YouTube канале Bulba Movie. Это, конечно, это klasyka ўжо. Далей будзе ўжо крыху цяжэй, як бы, так? Доўга-доўга нічога, так? I ja starаю się толькі сказаць пра ігравое кіно. Гэта «Правінцыял» Igora Śmiałowskiego, гэта игровое комедия такая, яна таксама ёсць на Ютубе, «Правінцыял» называется, гэта маем тры. Далей, каб не забыць, «Одной крови» Мітры Семёнова. Ён быў кароткаметражны, ён перамогла Bulba Movie, гэты фільм таксама перамог. Гэта чатыры маем. Далей «Заўтра» Юліі Шатун. Гэта, здаецца, 19-18 год. Гэта трэба паглядзець. Это chyba, здаецца, на Водбліску можна паглядзець гэты фільм. Это ўжо 5, як бы, значит, ужо. Гэта 5, так? Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Хіба все по курсу. У меня для тебя такое пытанне. Вот я табе кажу: беларускі вайб. Что для цябе беларускі вайб? Вот як ты яго разумееш, як ты яго адчуваеш? Ну, это, может, такая беларуская коза ностра. У нас есть агульная справа, яе трэба зрабіць. Но гэта секрэтная справа, мы не будем казаць. Ну, вы разумееце, аб чым я. Шаноўнае спадарства, класна, што вы даглядзелі да гэтай хвіліны гэтае відэа, і напішыце ў каментарах, якое беларускае кіно вы ведаеце, скажем так, пасля 2010 года. Нам вельмі цікавы ваш досвед спажывання вось беларускага кіно, беларускага кінавайба. Пока. Пока.